Сям'я Богом моцная. Хвала Христу. Навіки вечны. Дарагія радыёслухачы, вітаем вас у эфіры праграмы «Сям'я Богам моцная». Сёння ў студыі да нас завітала цудоўная сям'я Наталья і Руслан Таштимировы. Калі ласка, раскажыце гісторыю вашага знаёмства, як вы спаткалі адзін аднаго, і прадстаўце вашу сям'ю. Спаткалі мы адзін аднаго ў касцёле. На той момент у чырвоным касцёле, это быў 2000 раней нават 2000 год, так, это быў. Была такая супольнасць хрысціянская, каталіцкая, значыць, каштоўная пярліна называецца, з руху святло жыццё. І мы там як бы спаткалі адзін аднаго і там пазнаёміліся. Вось, там праводзіліся ў гэтай супольцы выездныя рэкалекцыі. Мы бачыліся на гэтых рэкалекцыях, але так, як дзяўчына і хлапец адзін аднаго як бы не глядзелі. Вось. Не заўважылі з першага погляду? Так, проста як брат і сястра ў Хрысце, вось так глядзелі адно на адно. А потым у нас адбылося так нечаканая, можна сказаць, сустрэча, як бы спатканне па-за межамі ўжо супольнасці. Это ў Менску, у чырвоным касцёле. Хіба... На Божае нараджэнне. На Божае нараджэнне, так. І так адбылося цікава, што ввогуле, я на той момант жыла ў Слуцку, вось, і мяне запрасіла, з гэтага руха моя знаёмая, вось, да яе на канікулы, бо я тады яшчэ на той момант вучылася ў школе. І, я такая была стомленая, не збіралася ісці ввогуле ў касцёл, бо я ўжо была на гэтай службе. Вось, я кажу, я ўжо паклалася нават спаць, але, як кажу, Дух Святы дзейнічаў, мяне падняў з ложку, і я пайшла ў чырвоны касцёл. Не ведаю, чаму так адбылося, але там ж таксама, шмат імшаў праходзяць, вось, там больш гэта было Божае нараджэнне, і было шмат народу, шмат людзей было, вось. І атрымоўваецца, што сярод гэтых усіх людзей мы друг друга ўбачыліся, вось. І з гэтага у нас як бы распачалося ўсё. Так, мы пачалі сустракацца, і, як Наталя казала, яна жыла і вучылася ў Слуцку, я у прыгарадзе Менска жыў, вось, і мы, атрымоўваецца, што часцей я ездзіў у Слуцку да Наталі, бывала, што Наталя прыязджала ў Менск, і ёсць такі момант цікавы, што на той час як бы мабільных тэлефонаў столькі не было, такой сувязі. Былі толькі стацыянарныя тэлефоны. Лісты пісалі. Так, пісалі лісты, асадкай, так. Цяжка ў гэта зараз паверыць, але на паперы асадкай пісалі часта лісты адно аднаму. І пашталём заўжды мне казала, хочаш атрымаць ліст? Танч, кажа, каб яго атрымаць. Так. І, вось, камунікацыя была ў гэтым плане як бы цяжкаватая, без мабільнай сувязі. І бывала такое, прычым даволі часта, што мы разміналіся, вось, дамаўляліся сустрэцца, але нейкім чынам разміналіся. І заўсёды знаходзілі адно аднаго ў касцёле. То бок, ужо усе магчымыя месцы, дзе можна было сустрэць, калі праходзілі, і там не знаходзіліся, то проста ішлі ў касцёл, і там сустракалі адзін аднаго, як бы вось так. Было ў нас некалькі разоў цікава, так. А смешна было так, што мы разміналіся, у сэнсе ён ехаў у Слуцк, а ехала ў Менск. А было такое, я даязджаў у Слуцк, а яна ў гэты момант ехала да мяне, вось, і мы атрымалася, я ў яе горадзе, а яна ў маім. Так, і доўга вы так падарожнічалі, так сустракаліся? Каля года, так. Так, і як хуценька да шлюбу дайшлі? Хуценька. Так. В прынцыпе, так, хутка. Месяцаў 9, напэўна. Бо наш шлюб быў 18 жніўня 2001 году. Так, не будзем доўга як бы таміць радыёслухачоў. Колькі у вас дзяцей, і раскажыце трохі... Як завуць іх? Пра дзяцей, так.
Ну, дзяцей у нас 10. Вось, з іх 9 хлопчыкаў, 1 дзяўчынка. Старэйшы ўжо мае 19 гадоў, і там 18, 17, 15 з паловай, 14, 13, 11, 10. 4 гады будзе праз пару месяцаў дзяўчынкі і 2 з паловай гады хлопчыку. Так, Вось. ну, вельмі, вельмі шмат, так, шмат дзяцей і так шмат скарбу, так, маеце, шмат скарбу. Калі ласка, падзяліцеся тымі традыцыямі, якія ёсць у вашай сям'і, традыцыямі хрысціянскага выхавання дзяцей. Ну, традыцыя такая найбольш сталая і якую можна назваць традыцыяй хрысціянскай, то гэта чытанне з дзецьмі святога пісання кожную нядзелю. Ну, у нас ёсць так, што кожны вечар і кожны ранак, ну, ранак нас менш, таму што хто ў школу, там хто куды, а кожны вечар усе ахвочыя, так, у сям'і збіраюцца на супольную малітву. І вось у нядзелю пасля такой малітвы мы чытаем святое пісанне. То бок, ну, натуральна, гэта новы завет, дарослы новы завет, не дзіцячы. І разважаем над прачытаным. То бок мы па адным раздзеле ў нядзелю проста чытаем і потым разбіраем, разважаем, там, калі ёсць нейкія пытанні, там, у дзяцей, напрыклад, то мы ім тлумачым. Вось, і такая вось, як бы, у нас традыцыя сямейная склалася. Так, я вось слухала і пачула, што ўсе ахвочыя. То есть вы не змушаеце, не як это, так все, як мы дома, например. Мы все на калені стану, все молімся. Ну, у нас малыя, іх трэба так кантраляваць і трохі і змушаць яшчэ цяпер. У вас все-таки ахвочыя, як это, па жаданню, па магчымасці, так? Не абавязкова. Так, ну, атрымоўваецца так, што ёсць пэўны ўзрост, калі дзяцей яшчэ слаба разумеюць, што для іх добра, дрэнна, і у гэты перыяд, у гэтым узросце мы як бы трошкі падштурховым, ну, як кажуць, у спіну, так? Ну, вядзем за руку, можна сказаць, так? Але пры гэтым не трымаем, то бок, ну, это не ёсць прымус. Нават дзеці малодшыя, так? Бываюць нават такія моманты, калі на малітве хтосьці пачынае празмерна бавіцца і, ну, замінаць іншым. Вось, ну, мы кажам, ну, всё, як бы, давай, ідзі з капліцы, ну, мы, як бы, нема абавязку ў цябе, як бы, ну, мы не прымушаем. Яшчэ цікава, дзеці не выходзяць. Для іх это свайго роду нават нейкае пакаранне, вось выйсці з капліцы падчас малітвы. Так, так, то бок, што тычыць ужо пазнейшага ўзросту старэйшае, то там зусім, як бы, нема нават такога... Альтэрнатывы. Не, налягання, я маю на ўвазе, вось нейкай настойлівасці няма, так? Мы можам прапановваць, мы можам нагадваць, так. Заахвочваць. Так, прапановваць хутчэй, так, вось. Але няма такого, то бок ужо дзеці нашы дарослыя, ну, тут всё як, скажем, так як Айцец Небесны да нас, так, дае скарыстаць са свабоды, з вольнай волі, то у нас такая ж самая і ў сям'і, як бы, ну, як это сказаць, падыход такі ў сям'і, так, таксама. Вось, каб гэта не было не прымусам, я хочу сказаць, а каб это быў іх выбар. Ну, з Бібліі зразумела, як ось дома, менавіта дома малітва трывае ваша з дзецьмі. Як ось дома разам з дзецьмі моліцеся вечарам ці раніцай. Як у вас? Выглядае малітва? Так, выглядае малітва. Ну, у нас свая складзеная малітва, у нас свае малітоўнікі, вось мы іх таксама, ну, вылучылі, у нас ёсць, ну, як бы таксама свае святыя, якім мы, як бы, надаем. Ну, Марыя, літанне да Марыі у нас, канешне, на першае месца ідзе, але ёсць таксама святыя, якіх прыклад нас вельмі вабіць. Вось, і як мы стараемся прытрымлівацца іхняго прыкладу. Напрыклад, святой Францішак, вось, мы, ну, як бы падабаецца яго жыццё. Асіскі. Асіскі, так, асіскі, з асізем, вось. І святая Рыта. Вось, у нас вялікі, як бы, прыклад, як маці, як жанчына. І нават у гэтым годзе наша сям'я вырашыла, як бы, дадаць новую традыцыю ў нашу сям'ю.
Вось, ну, як бы мы не святкуем 8 сакавіка, мы вырашылі гэтае свята жаночае перанесці на святую Рыту, на 22 траўня. Вось, і 23 лютага таксама мы перанеслі на святога Язэпа, на 19 сакавіка. Вось, ну, так больш, скажем так, ну, дзецям гэта больш так паказваць і падаваць. Так, ну дзецям падабаецца ваша прапанова такая? Ну, гэта толькі, скажем, першы год. Канешне, яны адразу, я ім сказала, яны не пачулі, адразу Рома пытанне задае: мама, а чаму ты на 23 лютага не павіншавала? Я кажу: Рома, кажу, будзем віншаваць 19 сакавіка на святога Язэпа. Вось, бо ён сапраўдны быў мужчына, прыклад усяго. Вось, таму мы, ну, як бы нічога не сказаў, не ўбраўся, ну, добра, галоўнае, што будзе падарунак. А кажа: што ты падорыш? Я кажу: бачыш. Так, так. У нас у сям'і таксама... Так, цікава, што ў нас таксама такая ж традыцыя, што мы перанеслі дзень святкавання бронзавай айчыны менавіта на дзень святога Язэпа, 19 сакавіка. Ужо, мусіць, другі год так запар. Шмат. А менавіта 8 сакавіка мы святкуем на 25 сакавіка, перанеслі на Дзень Маці Божай, звеставання. Так, і як вас хацеў бы таксама такое пытанне задаць, якія цяжкасці, можа, ўзнікаюць з дрэннымі паводзінамі, можа, ўжо трошкі казалі вашых дзяцей у касцёле. Ну, як змагаецеся з гэтым? Ну, змагаецеся, можа, не тое слово. Я бы хацеў наконт паводзінаў сказаць наступнае, што ніколі не трэба забываць, што дзеці ўсё ж такі дзеці, так? Гэта не дарослыя. Часта мы чакаем ад іх вось дарослага ўспрыняцця нейкіх рэчаў, там, дарослага захавання сябе, там, але, ну, гэта памылка, таму што яны дзеці, у іх свой свет, у іх свой этап, там, 1, 2, 3 развіцця, з гэтым трэба лічыцца. Калі казаць менавіта пра паводзіны ў касцёле, то, канешне ж, калі яны там празмерна пачынаюць сябе паказваць, то мы стараемся іх суцішыць, калі не ўдаецца, то так, ну, альбо там, як кажуць, у тамбур, так? Так, так. Касцёльны. Альбо на вуліцу выходзім, каб яны там трошкі суцішыліся, вось, а далей альбо вяртаемся, вось, альбо, ну, застаемся там каля касцёла. Увогуле, Ну, гэта працуе, калі малодшыя, малыя, так? Ганка, вось, Лявон, до 3 гадоў, там, до 4, можа, яны дрэнна сябе паводзяць, і ты, там, ну, зразумела, каб не перашкаджаць іншым перажываць святую імшу, так, мы таксама выходзім, выводзім, стараемся альбо так чымсьці, там, размалёўкай суцяшаем на месцы. А вось старэйшыя дзеці, калі вось стаіць міністрант каля алтара, так, і круціцца, я вось ведаю, што наш Антосік яшчэ ўвогуле не здольны быць, стаяць роўна, ён круціцца, когда закончится, когда это все закончится. И вось як тут больш з такімі пытаннямі, з паводзінамі? Наконт скончыцца, калі это, напэўна, пытанне ва ўсіх дзяцей да пэўнага ўзросту, пакуль яны не зразумеюць мяжу вось гэтага, ну, калі пачынаецца і калі канец службы. У іх гэта пытанне потым адпадзе, таму што у нас было тое самае з дзецьмі, што я таксама бывала часамі стаяла проста і плакала, бо я не ведала, што мне рабіць, таму што яны проста там то біліся, то там штосьці яшчэ рабілі. І, ну, канешне, старалася, каб дзеці не заміналі іншым маліцца, бо, ну, это было вельмі важна. Вось. Ну, цяпер таксама бывае часамі, яны ўжо, як бы, ну, дарослыя, але таксама часамі могуць і пагаварыць, вось, альбо штосьці абмеркаваць, альбо адзін аднаму заўвагу зрабіць. Ну, так, можа, яны ўжо крыху прызвычайны за ўвесь час на нашы жэсты. Так. Вось, мы ім там пакажам, там вочы скасім, яны адразу роўненька становяцца. Вось, ну, але ўжо так, як, напрыклад, раней так, мы іх там маглі выйсці з касцёла, лаяць, вось, а цяпер ужо так, ну, проста спакойна размаўляем, вось, як больш дарослымі людзьмі ўжо такі падыход маюць. Ну, ўжо не так усё строга, як раней. Увогуле, наконт дзяцей у касцёле, я хочу сказаць, што, канешне ж, трэба іх прывучаць да адпаведных паводзінаў, адпаведнага захавання сябе ў храме, так? Але, ну, мы ніколі не пазбегнем вось такіх сітуацый, калі дзеці будуць праяўляць сябе як дзеці.
Я думаю, што тут всім, пачынаючы ад бацькоў, парафіянаў і святароў, трэба звярнуць увагу на святое пісанне. Там акурат, я думаю, што Бог запланаваў так, адмыслова так, каб менавіта паказаць гэты момант, вось дзеці ў храме. Памятаеце момант, калі Ісус прапаведаваў, і з кантэкста Евангелія можна зразумець, што было шмат дзяцей, бо, вядома, людзі не маглі іх кінуць саміх і прыходзілі паслухаць Ісуса разам з дзецьмі. І забаранялі дзецям, падыходзіць да Ісуса альбо прыносіць бацькам дзяцей да Ісуса. Трэба задумацца, чаму. А чаму? Таму што, падумайце, вось хто такія дзеці і як яны сябе паводзяць. Вядома, што там быў тлум, гам, дзеці крычалі, магчыма, яны вешаліся на Ісуса, там, так, намагаліся, можа, дзесьці там яго пацягнуць за бараду, ці яшчэ што. І ось тут важны момант, так, сам Ісус як бы на гэта не рэагаваў, а апосталы вырашылі праявіць сваю пабожнасць, так, і сказалі, не замінайце настаўніку, уберыце дзяцей. І што мы чытаем, якая была рэакцыя Ісуса? Ён прагневаўся не на дзяцей, не на іх бацькоў. Ён прагневаўся менавіта, там так і напісана, прагневаўся на апостол. І вось, разумееце, то бок, тут вось гэты момант трэба адчуць усім і заўсёды памятаць пра яго. Што, канешне, дзесьці можа, гэта можа замінаць, там, дзіцячы крык, там, нейкі лямант, вось, бег, там, дзіцячы, так, вось, але, калі мы будзем гэта пастаянна падаўляць, то ці захочуць яны потым, калі іх з'явіцца выбар, калі яны падраслеюць, ці захочуць яны вярнуцца ў гэта месца, дзе падаўлялі, вось, іх прыроду, так? Зразумела, што, напрыклад, дзеці там такого малога ўзросту, дашкольнага, яны сябе так па аднаму паводзяць, і ты рэагуеш па-другому. А ты дзеці ўжо школьнікі, якія разумеюць нейкія граніцы, прынцыпы, правілы паводзінаў, перад якімі мы ўжо вымагаем ад іх. Яны здольныя прастаяць тых 40 хвілін спакойна, і ты вымагаеш, і, я думаю, што гэта не праблема будзе для іх, так, там, пастаяць, напрыклад, моўчкі, не ведаю, як наколькі малітва. Канешне, мы ўжо дзецям сваім стараемся сказаць, з якой інтэнцыі ты, за каго ідзеш маліцца, за каго ты будзеш маліцца. Вот мы ідзём нядзелю, или цяпер вось на рэкалекцыях удзельнічаем, за каго ты будзеш маліцца. І яны так уже думаюць, альбо разважаюць, па крайней мере, на эту тэму. Так, і тут справа, што ад кожнага ўзросту па ўзросту, належаць такія патрабаванні і такога, як бы, і паводзін своечасовых. Добра. Я ось, Руслан, адчуваю, што з'яўляешся духоўным лідарам у сям'і. А якая роля ось цябе, як бацькі, у выхаванні дзяцей? Раскажы, калі ласка. У выхаванні, хіба роля як бацькі, так? Я думаю, што я больш патрабавальны, вось, таму што, як галава сям'і, я больш адчуваю адказнасць, вось, і таму дзесьці больш патрабавальны, можа, і да дзяцей, і да ўсяго, вось. Так, это і ў духоўнай, як бы, сферы, так, у духоўным жыцці сям'і праяўляецца, і ў бытавых нейкіх пытаннях, і гэтак далей. І ёсць нават такі момант, што калі дзеці хочуць нешта, скажам, для сябе, што, можа быць, не зусім пажадана, так, вось, але, ім хочацца, то яны тады праз маму. Яны ведаюць, што, вось, на такія нейкія важныя рэчы дазвол толькі, як бы, праз мяне можна атрымаць, вось. І яны тады робяць хітра, яны да мамы падбухторваюць маму, каб мама падышла да таты, вось, і ўжо у таты дамагчыся. Змягчыла гэту глебу, гэту скалу, цвярдыню гэту. Так, то бок, як бы, такая роля пасрэдніцкая мама, то што мама больш такая лагодная, больш падатлівая, больш такая, як мама, так? Вось, а тата ўжо, як бы, больш такі выхаваўчы момант, больш такі, можа, недзе. Я думаю, это можа больш з хлопцамі такое праходзіць. Таму што, гледзячы на Ганку,
Тату яна раскручвае на ўсё, на тое, што хлопцы ніколі не маглі яго раскруціць. Ну, вядома, бо ў нас было 8 хлапцоў, дзяўчынка, яна ў нас 9 з'явілася. Яна доўгачаканая і такая, это было нешта незвычайнае, ну, пасля 8 хлопцаў, уявіце, так? Дзяўчынка. Вось, тут так, тут ужо ўсё, тут ужо трошкі наадварот. Сэрца бацькі растаяла Так. перад дачушкай. Прасі ўсё, што хочаш. Ідзе змаганне, скажем, паміж жанчын у нас ёсць змаганне, канешне, вось, таму што, ну, я не паддаюся на яе, скажем так, хітрасці, вось, а тату яна лёгка раскручваць. А старэйшы сын нават, ну, не старэйшы, а другі, які ідзе, сказаў мне нават, калі у нас был этот вігілія, ён мне сказаў: мама, табе трэба больш быць стойкай і, ну, навучыцца казаць не. Скажа, ты вельмі лёгка цябе на ўсё раскруціць, вось. Так, ну можа яшчэ якісь асаблівасці такога бацькі, вось у чым праяўляецца там, бо ў нас у сям'і як наоборот, я зразумею, што я всё як граніцы, так, рэжым, адбой, то есть такія, і гэтым дзяўчынкі тоже праз бацьку наадварот больш меюць сабе паблажак у выхаванні, у нейкіх салодкіх падарунках, тато ім хутчэй дазволіць, чым мама. Так, з дзяўчынамі, конечно, по-іншаму, чым з хлопцам. Мужчынам па-іншаму, так. Так. Руслан, падзяліся, як вось все-таки ўжо хлопцы дарослыя, так? Уже старэйшаму 19, Ната сказала. Вось падлеткавы ўзрост, цяжкасці ўсе гэтыя звязаныя з падлеткамі. Як вось нейкія парады, можа, бацькам, якія таксама маюць у сям'і падлеткаў, як вось і выхоўваць і стрымаць як бы каля Бога, так, дзяцей, і як все ж таки і не адарваць вось дзяцей ад сям'і, да, як вось, напрыклад, бескрайнасцяў такіх, так, і ў сям'і, і з Богам. Так, я зразумеў. Ну, глядзіце, у гэтым пытанні, увогуле, у любым пытанні, каб знайсці адказ як, заўсёды трэба рабіць, звяртаць увагу на Бога, самага лепшага айца, так? Як гэта робіць ён? Вось я чаму кажу, што ў нас на малітву збіраюцца ўсе ахвочыя, бо з намі, ну, у нас дзеці, проста для разумення, так, ад 19 гадоў да 2,5, так, то бок рознаўзроставыя. І напрыклад, старэйшыя хлопцы на сённяшні дзень, яны, вось 3 у нас старэйшых ёсць, пачынаючы ад другога, ну, другі, трэці, чацвёрты, яны зараз як бы не ходзяць у касцёл, так, то бок яны адышлі, можна сказаць, ад Бога на гэтым этапе, так. І, ну, мы, напрыклад, за гэта ні ў якім выпадку іх не лаем, не асуджаем. Мы нагадваем, мы гаворым, ну, як бы стараемся даць ім не забыць аб прыярытэтах жыццёвых, так, што зманлівае ў гэтым свеце, што праўдзівае, дзе сапраўднае, дзе несапраўднае, вось. Каштоўнасці такія, як бы, каб яны не забывалі, але ні ў якім выпадку так не налягаем, не асуджаем іх, не крытыкуем, бо многія проста думаюць, хрысціяне, што нават больш, я думаю, не хрысціяне разважаюць так, што калі сям'я веруючая, то там павінна быць усё ідэальна. А калі не ідэальна, то значыць нешта не так з бацькамі. А яны не задумваюцца, што Бог жа надзяліў свабодай, правам выбара, вольнай воляй, так, всіх людзей. І нашы дзеці не вынятак у гэтым выпадку. І мы павінны з гэтым, ну, гэта проста прыняць трэба. У нейкі момант дзіцё можа сказаць, што, ну, не, я вось, напрыклад, я спыняю свае стасункі з Богом, так? І як бы жыве па-светску. І я вось бацькам, так, хачу сказаць бацькам, што калі вы прыклалі ўсе намаганні для таго, каб дзіцё вырасла, ну, годна, так, і ў нейкі момант яно там упала, альбо памылілася, альбо яшчэ там, ну, разарвала стасункі з Богом, так, то гэта не вы дрэнныя бацькі. Это проста у вашых дзяцей ёсць права выбара.
вольная воля, якой надзяліў іх Бог. Вось. І яны карыстаюцца гэтым выбарам, і гэта нармальна. Таму што, калі так разважаць, то, разумееце, тады нам адразу трэба назваць дрэннымі бацькамі Давіда, таму што яго сын збунтаваўся супраць яго, хацеў нават забіць яго, каб валадарыць замест яго. Так, можна сказаць, Давід дрэнны бацька, як ён выхаваў свайго сына, што той вось такім чынам учыніў. Далей Якуб, так, памятаеце, 12 сыноў меў, 12 кален Ізраіля, да якіх Язэпа малодшага прадалі. Таксама можна абвінаваціць дрэнны бацька, як ён так выхаваў дзяцей. І так мы можам дайсці да самога Бога, бо Бог з'яўляецца айцом усіх людзей, а некаторыя добрыя, а некаторыя ведуць амаральны лад жыцця. І можна сказаць, што Бог за айцец, калі ён так сваіх дзяцей даглядае, што вось такое. Разумееце? Вось гэтую межу ніколі нельга пераходзіць. Вось таму Ісус сказаў, што не асуджайце, каб не падлягаць асуджэнню. Тут як бы важна і іншых не асуджаць, і часам сябе празмерна таксама не асуджаць. Мы павінны гэтыя зярняткі кінуць і як бы даглядаць іх, так, ад сябе даць усё, што магчыма. Но а далей ужо як бы дзеці маюць волю, якую іх надзяліў Бог. І як яны распарадзяцца, тут ужо мы не можам ніяк моцна. Тут мы просто пераходзім у, як это правильно кажется, у маці ў малітве. І, як бы застаем, мы кожны дзень молімся, конечно, за сваіх дзяцей, вось, за тое, каб яны, прыйшлі, каб яны не адыходзілі, каб, заўжды трымаліся гэтай дарогі. І жывем у такой надзеі, што яны прыйдуць. Яны, як кажуць, як гэты блудны сын, пагуляюць, а потым зноў вернуцца да Бога. І вось мы таксама, як гэты бацька, які чакаў свайго блуднага сына, і мы зараз знаходзімся ў такім чаканні. Вось. Застаецца толькі маліцца, бо больш мы не можам на сённяшні дзень нічога зрабіць. Так, тут добрым прыкладам з'яўляецца вось святая Моніка, маці Аўгустына, так? Ведаем, што пры яе жыцці Аўгустын вёў такі, скажем, недобрае жыццё, так? Можна сказаць, амаральны лад жыцця вёў. І ўсё жыццё малілася Моніка за яго, і то не пабачыла яго навяртання. Ужо навяртанне адбылося пасля адыхода ў вечнасць у Монікі. Але паглядзіце, сёння Аўгустын шануецца касцёлам як святым, як адзін з выбітных дзеячаў, так, касцёла, які внёс вялікі ўклад. То бок ён не проста навярнуўся, а ён стаў такім ось важнай фігурай у царкве, у касцёле. Так, яшчэ такое пытанне мне пакуль слухала. Ната, жанчына ўсё ж такі па-іншаму бачыць ролю бацькі ў сям'і. Можа, ты са свайго боку, як збоку бачыш, што такога Руслан асаблівага робіць, што, можа, разам вы робіце, што такога, можа, асаблівага хрысціянскага, чаму сябе пазіцыяніруеце як хрысціянская сям'я? Не то, што мы, скажем так, сябе паказваюць. Не, мы проста ввогуле, калі з Русланам, скажем так, пачалі стасункі, у нас была адна ўмова, што наш падмурак будзе Ісус Христос. Вось, і як бы мы сябе адносім да практыкуючых. Мы проста прытрымліваемся Божых законаў, вось, і жывем гэтым. І таму, канешне, калі, нават па Бібліі, што, як бы там жонка, мужу, муж там жонцы. Вось, мы, конечно, мы живем уже, у гэтым годзе будзе як 20 гадоў нашай сям'і будзе. Вось, і ўсё жыццё мы, скажем, працуем над сваімі паводзінамі. Вось, таму што, шмат таксама я для сябе літаратуры чытала, каб можна так было зразумець мужчыну, таму што это вельмі добра, дарэчы, дапамагло мне ў жыцці, каб я больш разумела мужчын. Таму што ўся праблема ў тым, што мы не ведаем мужчын, а мужчыны не ведаюць жанчын, і мы стараемся мужчыну пад сябе падладкаваць, а мужчына пад сябе жанчыну. І ў гэтым у нас атрымоўваецца вось гэтых как два магніта, якія друг друга адштурхіваюць. Вось, і з-за гэтага, як бы скажаце, развальваюцца сем'і. Вось.
А тут ну трэба быць, як там у Бібліі напісана, жанчына павінна быць як хітрая, як змея, скажем, у гэтым значэнні. Але падпарадкоўвацца мужу. Так. Але падпарадкоўвацца так, каб, скажем, не выглядаць там, скажем, занудай, там пілою, вось, а ну мець падстроіцца, скажем так, пад мужа. Вось. Ну, я, скажем так, напрыклад, да Руслана, я яму давяраю цалкам як бацьку, як мужу, таму што ну, ён, як бы, я яму заўжды кажу, што Бог табе дал вельмі вялікую мудрасць, нават разумення Божага слова. Ну, я таксама шмат чытаю Біблію, но часамі ну, не ўсё для мяне зразумела, вось, а настолькі ён яе лёгка разумее, лёгка тлумачыць, вось, і ну, ввогуле, скажем, мудры ва ўсім. Вось, нават калі я не магу дзецям, ну, я размаўляю з дзецьмі, размаўляю, а на мяне не слухаць. Як толькі размаўляе Руслан, всё, адразу адпадаюць розныя гэтыя ну, спрэчкі, там, бунты. Ну, неяк дзеці яго ў гэтым плане лепш разумеюць. Такі аўтарытэт. Так. Ну, я проста ведаю, што ў гэтым пытанні, напрыклад, дапаможа лепш ён, чым я. Вось. І, ну, і так, канешне, калі нейкія у нас пытанні паўстаюць, ці мы правільна зрабілі, у нас таксама гэта паўстае пытанне, бо ну, мы таксама, калі штосьці там і назначылі некае пакаранне, вось, то таксама задаю пытанне, ці мы правільна гэта зрабілі. Вось, як бы мы заўжды гэта прагаворваем, вось, як бы, чтоб гэта было ў межах. І як бы проста, ну, мы не імкнемся там паказаць, што мы такая хрысціянская сім'я, мы проста жывем гэтым. А людзі проста, ну, самі па-свойму ну, гэта бачуць, я не ведаю. Вось. Ну, я не кажу, што мы не святыя, у нас таксама шмат ёсць недахопаў. Мы проста стараемся жыць паводле Божых законаў. Вось. Ну, і, канешне, адзін аднаму як бы дапамагаць, бо няма такога, што калі кожны будзе цягнуць на сябе коўдру, то у нас ну, нічога з гэтым не атрымаецца. Калі я адчуваю, што я не магу гэта зрабіць, то я проста прашу, каб ён мне дапамог і ну, так нас атрымаецца супрацоўнічаць разам. Дзякуй вялікі. Вельмі грунтоўнае, цікавае сведчанне. Што ты хочаш закончыць? Ну, сапраўды так натхняе, так вельмі шчыра дзякуй вам за вашу размову і за, ведаеце, таксама адкрытасць, такую адкрытасць, што Руслан згадзіўся, ведаю, што можа нелёгка было, дзякуй. Таму яшчэ можа, што такое пытанне, што можа параіць бацькам ці нашым радыёслухачам, каб больш умацаваць сям'ю сваю ў Богу, да? Каб сям'я была моцная Богам. Можа, якія парады ад вашай сям'і, да? Ну, з вопыту могу сказаць, што самай лепшай парадай будзе это чым, ну, часта мы чакаем больш ад іншых, так, чым робім самі. І, напрыклад, калі мы хочам, каб сям'я была моцная, то яна, ну, сям'я не можа быць інакш моцнай, чым у Богу. Вось, інакш ніяк моцнай яна, як бы, па-сапраўднаму быць не можа. І таму трэба прыкладаць многа намаганняў, каб у першую чаргу палепшыць асабістыя свае стасункі з Богом. Можа дзесьці часцей прыступаць да Еўхарыстыі, удзельнічаць у службе, так? Святое Пісанне таксама важны момант. Разумееце, Божае Слова часам ёсць складаныя моманты там, але проста само чытанне, яно напаўняе Духам Святым, яно ўмацоўвае. І гэта важна, як бы чытаць. І асабіста, і супольна таксама. Вось, разам маліцца і штосьці рабіць, таксама старацца разам больш. Так, это можа быць нават элементарна вечэра, там, ці нейкая кухню сабраць. Сабраць кухню недаўно было актуальна так, у нас. Мы любім збіраць разам мэблі. Так, вось. Нават нейкія моманты, нават такія цяжкія таксама, вось, неяк разам выходзіць з гэтых цяжкасцей, ну, як бы, не, скажем так, не закрываць на гэта вочы, дапамагаць. Вось, як ну, у нас так бывае часам. Ну, я зараз дадам яшчэ адзін момант, што ну, я, так у нас ёсць дзіцёнак інвалід, вось, і мы звязаны з хоспісам.
і яны нам вельмі добра дапамагаюць. І ёсць такое, што мы таксама збіраемся на сустрэчах, там псіхолог збіраецца мам, у якіх ёсць дзеці-інваліды. Вось, і, канешне, заўжды мамы на мяне кажуць, што ты тут забыла. Вось, тут прыходзяць як бы, ну, паплакацца, падзяліцца сваім горам, а я заўжды прыходжу такая весёлая, заўжды усміхаюся. Вось, ну і мамам з гэтага, шчыра кажучы, ну там вось, чаму Бог даў мне такога дзіцёнка, як з гэтым жыць. І вось насамрэч Бог нам так адкрыў, што Бог дае дзяцей такіх тым сем'ям, якія змогуць іх глядзець, якія, ну, змогуць іх прыняць. Вось, і насамрэч людзям гэта вельмі дапамагае, нават якія, ну, не хрысціяне. Вось, гэта, ну, проста такі простыя словы, але людзям мяняе падыход цалкам да свайго жыцця. Вось, ну, як бы такі пазітыў, ну, у гэтай справе. Таму трэба, ну, як бы Бог нас, скажем так, навучыў розным жыццёвым сітуацыям, вось, і праз гэта нас зрабіў, ну, трэба ўмець проста прыняць гэтай сітуацыі. Не можа быць так, што ўсё, як у гэтай казцы, все жылі добра і шчасліва. Вось, таксама розныя сітуацыі звязаны там і з, скажем, там, і з рознымі там, і з міліцыяй, скажем так, і са шпіталямі, і з рознымі іншымі службамі. І трэба ўмець гэта прымаць. Вось, што, ну, раз мы хрысціяне, мы з гэтым не будзем сутыкацца. Таксама, і трэба проста, ну, умець гэта прыняць, пад кожнага падстроіцца і для сябе таксама, ну, зрабіць некую выснову. І вось дзякуючы такім нашым дзецям цяжкім, так, нашым, скажем, дзецям, якія ёсць інваліды, мы вучымся, як сябе ставіць да такіх людзей ввогуле, як да гэтага адносіцца. Ось, можна яшчэ дадам крыху наконт дзяцей-інвалідаў. Наталля ўзгадала, і тут, вось, бачыце, нават па гэтым моманце, што апавядала Наталля, што яна бадай адзіная маці, якая мае дзяцей-інвалідаў, так, вось у гэтых сустрэчах, там у хоспісе, так, такіх маці, значыць, яна прамяніцца пазітывам, так. Вось гэта ўспрыняцце, розніца ва ўспрыняцці крыжа паміж веруючымі сем'ямі і неверуючымі. То бок неверуючыя проста не бачаць у гэтым сэнса, так? Яны думаюць, для чаго, за што, вось, чаму мне так. І хрысціянскія сем'і, яны бачаць у гэтым сэнс. Бог адкрывае, таму што Ісус сказаў, што калі хочаце ісці за мной, то возьми крыж свой і ідзі за мной. Мы забываем, што такое крыж. Крыж — это не штосьці, скажем, лёгкае, так? Крыж несці цяжка, але, ну, это адзіны спосаб, са слоў Ісуса, это адзіны спосаб мець збаўленне, альбо наследаваць Хрыста. І, напрыклад, дзіцёнак-інвалід у сям'і, нават многія хрысціяне, я ведаю, проста аглядаў перадачы, там, хрысціянскія, там, і іншых канфесій, многія хрысціяне не ведаюць, яны часта ўспрымаюць гэта як пакаранне. Гэта не пакаранне, гэта, разумееце, вось, як мы ў жыцці, так? Радасцю мы можам падзяліцца абсалютна з кожным, нават з мінакамі незнаёмымі. А штосьці нейкім болем, нейкім вось такім унутраным цярпеннем толькі з самымі блізкімі. І тут тое самае, проста Ісус дзеліцца з намі сваім крыжом, вось гэтым момантам крыжа, і Ён з намі дзеліцца. Это сведчыць аб тым, што мы Яму блізкія, што ў Яго з намі надзвычайныя стасункі, адносіны паміж намі надзвычайныя. То бок гэта ласка, як бы гэта не гучала, але насамрэч вось такія выпрабаванні для хрысціянаў гэта ласка. Мы вучымся любіць, так? Бо, ну, цяжка, я скажу, што цяжка любіць вось такіх дзетак, якія патрабуюць многа часу, увагі, сілу і так далей, якія, ну, не такія, як усе, так? Але наша любоў праз гэта ўдасканальваецца. Яна ўдасканальваецца, і ёсць другі момант, што мала, напэўна, таксама, хто задумваецца аб гэтым, але у нас ёсць вось малодшы дзіцёнак-інвалід Марк, так? Ён зусім не ўмее размаўляць, ён не ходзіць, так? Ён можа на ручках поўзаць. Ну, ён такі, ну, там складаныя дыягназы ў яго. Вось, і з іншага боку ён не ведае, што такое грэх.
То бок фактычна ён не чыніць граху і ад свайго нараджэння, так, ён не ўчыніў ні аднаго граху. А як называюцца безгрэшныя людзі? Ну, то гэта Анголы. святыя. Так, чалавек без граху — гэта святы. І фактычна мы маем у сям'і жывога святога. І вось гэта цікавы момант, разумееце? І, ну, і з гэтага боку гэта таксама ласка ад Бога. І, ну, просто... Але так, каб зразумець гэта таксама шлях. І хочу сказаць, што вось духоўнае ўзрастанне для гэтага неабходна, а яно адбываецца вось праз удзел у таямніцах Божых і праз рэкалекцыі, чытання літаратуры царкоўнай. Гэта ўсё вельмі важна, насамрэч. Вось, асабліва літаратура, я вельмі раю. Ёсць вельмі многа такіх годных кніг, так, у касцёле. Вось, і я проста раю паглыбляць сваю веру праз гэта. Дзякуй вяліка, дзякуй за грунтоўныя такія падказкі і парады такія для нашых слухачоў. Дзякуй за час, які прысвяцілі. І хай добры Бог вам адудзячыць таксама. Хвала Дзякуй Христу. за запрашэнне. Хвала Христу. Сям'я Богом моцная.